Мы працягваем нашы сустрэчы ў тэатральнай радыёпрасторы, каб разам далучыцца да багацейшых мастацкіх фондаў беларускага радыё. Пастановачныя радыйныя жанры даюць нам унікальную магчымасць быць сведкамі дзеяння, створанага аўдыёсродкамі паводле лепшых твораў беларускай і сусветнай літаратуры. За пультам гукарэжысёра Людміла Латушкіна, ля мікрафона Галіна Шаблінская. Добры вечар, шаноўныя слухачы. Сёння, 12 лістапада, дзень нараджэння вядомага беларускага драматурга, народнага пісьменніка Беларусі Андрэя Макаёнка. Яго п'есы ставіліся ў тэатрах Расіі, Украіны, Літвы, Польшчы, Чэхіі і многіх іншых краін. Тэатразнаўцы сцвярджаюць, што бывалі гады, калі п'есы Макаёнка ішлі больш, чым на 80 сцэнах свету. Творы гэтага таленавітага камедыёграфа не толькі высмейвалі недахопы ў грамадстве, але і ўзмацнялі стваральны дух. Камічная ў многіх п'есах Макаёнка суседнічала з выяўленнем трагічнага і тупіковага. Тэатр беларускага радыё сённяшнім суботнім вечарам прапануе ўвазе сваіх слухачоў спектакль паводле п'есы «Зацюканы апостал». Гэта драма-прытча з філасофскім зместам. Галоўны герой п'есы малыш вундеркінд, які да ўсіх жыццёвых ісцін хоча дакапацца сам. Аднак як жа ўплывае на яго думкі і ўчынкі дарослы свет, у якім расце хлопчык, якая ўрэшце рэшт атрымліваецца эвалюцыя? Шаноўныя слухачы, а зараз у тэатры беларускага радыё гучыць першая частка радыёкампазіцыі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Зацюканы апостал» паводле аднайменнай п'есы драматурга Андрэя Макаёнка. Запіс 1971 года. Сучасная кватэра накормленага чыноўніка. Ва ўсякім разе, сёння яго сям'я сытая. Кватэра на трэцім паверсе. Злева шырокае акно, таму ў пакоі вельмі светла. За акном відаць вершаліны дрэў. Побач з экзатычнай пальмай можна паставіць міндаль ці каштан, а можна і ліпу. Яна расце на розных шыротах. Вялікі пакой. Тут усяго багата, як на нашай планеце. Але найбольш уражвае, выклікае пачуццё нібы ў храме, нібы ў свяцілішчы. На ўсю сцяну суцэльны кніжны стэлаж, напакаваны рознымі кнігамі. Каля стэлажа лёгкія лесачкі, якімі часта карыстаецца сын, каб дастаць кніжку з верхняй паліцы. Дарэчы, ён асвоіў лесачкі, як цыркавы гімнаст. У стэлажы паміж кніг тры нішы. Адна ў сярэдзіне абклеена чорным аксамітам. У ёй сядзіць бронзавы Буда. Справа крыху ніжэй ніша з зялёным сукном. Там гіпсавая галава Майсея, копія вядомай скульптуры Мікеланджэла. Злева ў нішы на светла-блакітным фоне крыж з драўлянай галавой Ісуса Хрыста у цярновым вянку. Здаецца, Ісус Хрыстос вось-вось цяжка ўздыхне, зажурыўся ад нечага. У пакоі тата і мама. Поўная цішыня, яны не размаўляюць, але адчуваюцца, калі яны загавораць, то ўжо загавораць моцна. Мама шукае месца новай карціне. Карціна вялікая, месца ёй знайсці цяжкавата. Тата не ды зіркне на маму, так зіркне, ну нібы ў яго ў кожным воку па лазеры. Нарэшце ўсё-такі ён не стрываў. Ну, навошта цягнуць такое ў кватэру? Без неўрапатолага цяжка разабрацца. Ну і густ. У тебя свой густ, а у меня свой. У нас дзеці, іх выхоўваць трэба. Ну, выхоўваць. А ты учора пра дзяцей падумаў, калі прынёс дадому гэтую поскудь? Гэта не поскудь! Гэта твор мастацтва. Гэта работа аднаго з лепшых афрыканскіх рэзчыкаў па дрэву Сінакукі. Нават у Афрыку пранік сучасны стыль, а вы. Цывілізацыя прайшла міма вас. Ай, цывілізацыя. Гэтая брыда, цывілізацыя. Што гэта такое? Назаві мне гэта. А вы разуеце вочы. Гэта дзяўчына, маладосць. А чаго я так перакруціла гэтую маладосць? Што яна робіць? Прышчык, пардон, на сваёй ягадзіцы выціскае. Яна саромеецца. Па-афрыканску так саромеюцца. Гэта сама чысціня і наіўнасць, гэта як, ну, чыстая навалачка. Саромеецца. Саромеецца. Значыць, ёсць чаго саромецца. Якая гэта невіннасць? Ты паглядзі, гэта распуста, гэта цынізм. Гэта проста страшна паказваць людзям. Такую знарок зрабілі, каб панасміхацца з жанчыны. Ну, што гэта такое? Ногі сажнёвыя, галава камарыная і толькі ягадзіцы, а грудзі як ракеты. Гэта і ёсць мастацтва, гэта рэалізм. У жанчыны ж другіх якасцей няма. Гэта же ваш партрэт і такіх, як вы. А вы цынік. Цынік, пашляк. А я выхоўваю ў сваіх дзецях павагу да рэальных рэчаў. Так, да вадасцёкавай трубы, да тэлеграфнага слупа, да каўбасы, яшчэ чорт ведае да чаго. Так, да ўсіх прадметаў, на якія чалавек затраціў сваю працу. А я хачу, каб дзеці навучыліся мысліць, каб яны маглі разумець сутнасць з'явы спраў, каб у іх быў інтэлект, розум і інтэлігентнасць. Божа мой, інтэлігентнасць гэтым. Што гэта такое? Паказваць такія штучкі дзецям – гэта злачынства. І я не дазволю, я не дапушчу. Я проста зараз выкіну вон гэтую поскудь. Не смець! Тата! Мама! Ну, што такое? Што здарылася? Наш малыш толькі што паскандаліў. Ух, як яны біліся. Хто? З кім? Наш малыш і Мухамед. Ну, і хто каму наклепаў? Наш расквасіў Мухамеду нос, аж кроў пацякла. Ну, бандит. Ну, я яму дам, я яму пакажу. Во, як расце твой любімчык. Яшчэ трэба разабрацца, хто вінаваты. Хто пачаў, дачушка? Задзірацца пачаў Мухамед. А наш малыш натолк яму морду! Малайчына, ура! Але і нашаму дасталося, яму адарвалі вуха. Як вуха? Адарвалі вуха? Вуха адарвалі зусім, у руках нясе. Мухамед наступіў ногой, вось так, храць, і адарваў. Божа, яго ж зараз трэба да доктара, да хірурга. А тут не дактары, а гангстары за якую-небудзь драпінку. Ён здзярэ з цябе месячны заробак, а тут цэлае вуха. Мама, яго трэба не да доктара, а да краўца, яму ж адарвалі Алло! вуха ад шапкі. Адарвалі вуха ад шапкі? Ах так, дачушка. Зараз жа гані дадому гэтага паганца. Добра. Дачушка, перадай, што Александр Македонскі расце. Добра. Ну, а чаго ты рады? І што ты падахвочваеш? Я падахвочваю веры ў свае сілы. Я хачу, каб ён вырас дужым, моцным, здольным выжыць у гэтых дзікіх чалавечых джунглях. Альбо ён, альбо яго. А ведаеш, гэта не арыгінальна, гэта ўжо было. Юберменш, звышчалавек, гэта называецца фашызм. Кіньце, калі ласка, вашы бязглуздыя выпады. Сядайце! Я хачу пагаварыць з вамі. З позиции силы. Слухайце, Ну, скажыце, калі ласка, навошта гэта вы распускаеце пра мяне розныя плёткі? Конкретно что? Вы распускаеце плёткі, нібыта я маральна калечу дзяцей, выхоўваю іх антыгуманныя ідэі. Гэта раз. Гэта не раз, гэта два. Что раз? Вы распускаеце плёткі, нібыта я завёў шуру-муру. Нібыта я пачаў. Пачаў. Не пачаў, а даўно завёў. І даўно водзіш, і не шуру-муру, а проста распуснічаеш. І гэта даўным-даўно не сакрэт. Пра гэта даўным-даўно усе ведаюць. А твае знаёмыя сёння сустрэлі мяне і з радасцю расказалі. А я ім адказала, што я даўным-даўно ўсё ведаю, што мы з табой паўгода не жывём і думаем разводзіцца. Што ж тут няпраўда? Мы ж з табой паўгода не жывём. Не жывём. Паўгода ўжо. Ну, Не, далей так жыць нельга. Правільна, правільна. Далей так жыць нельга. І не будзем. І не будзем. А як жа будзем? Ну, нічога. Як-небудзь будзем. Гэта як як-небудзь? А вось так. Я ўжо сказала, што мы з табой паўгода не жывём. Значыць, мы будзем суіснаваць. Суіснаваць дзеля дзяцей, дзеля іх усё. Звычайнаму розуму не пад сілу зразумець гэтую беспрынцыпнасць. Суіснаваць гэта значыць зноў дробныя скандальчыкі. Лакальныя войны не! Я не згодзен. Ага. Значыць што? Значыць, разрыў. Окей, s'il vous plaît. Толькі я прашу запомніць, што дзеці застануцца са мной. Гэта мы яшчэ паглядзім, за кім пойдуць дзеці. Мы яшчэ паглядзім, за кім пойдуць дзеці. Вось ён не хацеў ісці дамоў. Ну, што ты там натварыў, разбойнік? А нічога я там не ўтварыў, мама. Ха-ха. Полюбуйся, твой любімчык яшчэ і хлусіць. Ты чаму задзіраешся з хлопчыкамі? За што ты пабіў Мухамеда? О, ну Ды я- не спяшайцеся вы абвінавачваць! Не траўміруйце псіхіку хлопчыку! Зараз міжнародная камісія разбярэцца, быў гэта акт агрэсіі ці самаабароны. Сынуля! Што там здарылася? А што там здарылася? Ха-ха. Ну, калі ласка, полюбуйся. Ён яшчэ пытаецца, што там здарылася. І суд быў незвычайны. Некалькі сот матросаў і гандляроў разбіралі справу вялікага Сакрата. Судзілі доўга і шумна. Нарэшце адзінадушна прызналі яго філасофскае вучэнне няправільным і прыгаварылі да пакарання смерцю. Ну, ты не хітруй, ты расказвай. Сын мой, не утомляй ожиданием очей нуждающихся. Кровавая бойка с Мухаммедом была? Была, але ён яе пачаў. Ну так вось і раскажы, ну раскажы ёй, як усё атрымалася. А? Ну, ма, там на двары сабраліся ўсе нашы. Ну. Гушкалка у нас адна? Адна. Адна. А яны захапілі ўсе месцы, а мне месца няма. Яны гэта гушкаюцца, а я так стаю то на адной назе, то на другой. Ну хіба не крыўдна? Да мне што, Бог не даў месца пад сонцам? Калі Бог не дае месца, яго трэба ўзяць самому. О, я што, горшы за тую Полі? Гэта якую Полі? Ты што, не ведаеш, у яе трэці тата француз? А, ясна. Ну, як далей разгортваліся падзеі? Усе прагаласавалі, што наш малыш таксама мае права на месца, і ён заняў месца Полі. Ну, а далей расказвай, чаму ты пабіў Мухамеда? Ну, ма, Мухаммед сказал, что я поступил не по-джентльменству, что я захопник. Ну, я ж законно проголосовали. А ён яшчэ выхваляецца медалем. Гэта якім медалем? А гэта медаль яго бацькі. Начапіў і хваляецца. А я сказал, што пайду і скажу, куды трэба. У яго адбяруць медаль. Нават у бацькі адбяруць, павальце адбяруць. Правільна сказаў сын мой. А Мухаммед тады пачаў махаць рукамі і пераманіў усіх хлопцаў на свой бок. І малыш астаўся ў гушкуцы адзін. Адзін! А Мухаммед тады ўзяў камень, мама! Стой, стой! Ударыў каменем. Не, ён не ударыў, але ён яго паклаў пад гушкалку, каб яна не гушкалася. Сюды гушніца, а туды не. А, значыць, ён, гэты Мухаммед, заціскаў нашы інтарэсы. Бачыце, агрэсар не сын, а той. Мухаммед! А поле равек недарэзанае. А Мухаммед яшчэ кідае лозунгі, прэч з гушкалкі. Да яшчэ пагражае, усё роўна перакулю. Узяў палку. Хто, Мухаммед? А то хто ж? І пачаў падкладваць яе пад гушкалку. Ну і калі ён нагнуўся, каб меня перакуліць, я І ўзяў... патрахнуў! Куды? У нос! У нос! Ты навошта? Навошта ты яго трахнуў? Куды? Куды? У нос! Навошта ты трахнуў яго ў нос? Ты што, не мог пайсці паскардзіцца на яго? Яго б пакаралі, і вінаватым быў бы ён. Ну, ма, вялікая радасць мне ісці скардзіцца пасля таго, як ён мяне перакуліць. Ты першы нанёс удар. Во, гэта тваё выхаванне. Але бойка была непазбежнай. Справа іменно тым, хто першы нанясе удар. Малыш правёў прэвентыўную аперацыю, чым усё скончылася. Потым мы схапіліся, потым пакаціліся, потым ён наступіў мне на вуха і адарваў вуха ад новай шапкі. Вось, бачыце? Мухаммеда кроў з носа. Значыць, мы пацярпелі яшчэ і матэрыяльныя страты. Так. Ведаеш, што такое? Гэта ж сапраўднае хуліганства. Тата. Самаабарона. Не, гэта хуліганства. Тата. А я- Самаабарона, чым усё скончылася? Усе разбегліся, а Поле цяпер плача. Якая Поля? У якой трэцяй тата француз? Гэта чорт ведае, што такое, сын? Дзе ты вырас? Дзе я вырас? А вырас я, мамачка, якраз на межы. Якраз у свежай баразне паміж мінулым і будучым. Плуг гісторыі хутка заарэ гэтую баразну. Але я яшчэ не вырас. Я ж толькі пасеяны. Я ж яшчэ расту. Расту ў атмасферы вашых буйных скандалаў, мама, і дробных інтарэсаў, тат. Былое, увекавечанае ў кнігах, уяўляецца для мяне мешанінаю з гразі і крыві, несправядлівасці і крыўд. Да вы прыслухайцеся да гэтых кніг. Колькі енкаў, колькі стогну, колькі жальбы. І кнігі. Кожная ж з кніг гэта абеліск. Абеліск светлым марам, светлым надзеям, светламу розуму, высакароднасці, удзячнасці, праўдзе, маленькім блізнятам, чысціні і наіўнасці. Які пачэсны могільнік. Я расту якраз паміж гэтымі могілкамі. Так што не толькі вашае дзіця, я дзіця гісторыі, дзіця гэтых кніг. Сынуля, ты сам да гэтага дадумаўся? Не, на гэта ёсць аўтары. І дзіўная рэч, у самых мудрых самы горкі лёс. Джордана Бруно за ерэтычную філасофію спалілі на кастры. А Дэфо, аўтар Робінзона Круза, за сатырычны артыкул на цэлыя суткі прывязалі да слупа на гарадской плошчы, і хто не ішоў, павінен быў плюнуць яму ў твар. І некаторыя ж плявалі. Тата, а ты плюнуў бы? Я? Тат, толькі ўлічы, быў вельмі жорсткі загад. Разумееш, я бы не пайшоў на плошчу, каб не парушыць загада. Ну, хопіць! Ну, вот што. Ты нам зубы не загаворвай. Вось табе наказ. У нашым двары павінен быць мір. А за твою правіннасць я цябе з дома не выпушчу. Ты цэлы месяц будзеш сядзець дома, каб ведаў свае граніцы. Ма, ты што, хочаш мяне замураваць? Гісторыя ўсё-такі паўтараецца. Некалькі векоў назад адзін грэк Паўзаній здрадзіў свайму гораду Афінам. Яго судзілі і прыгаварылі да смерці. Але яму ўдалося ўцячы з-пад варты. Ён схаваўся ў храме. Там яго ніхто не меў права нават крануць. Але афіняне ўсё-такі перахітрылі хітрага здрадніка, рашылі замураваць яго ў храме. А пачаць, пакласці першы камень павінна была тата. Маці! Маці! Маці гэтага здрадніка і пачала мама. Паклала. Замуравалі. Ма, ну няўжо ты хочаш паўтарыць подвиг той грачанкі? Але я ж не здраднік, я ж толькі абараняў свой гонар. Малыш будзе свабодным! Рукі прэч ад малыша! Няхай жыве малыш! Вы хочаце зрабіць з яго медузу, бесхребетнасць? Брава, тата, брава! Вось так, мамачка, ты чула? Я буду свабодным. Эй, богі, дзе вы, богі, богі, чулі? Я буду свабодным, свабодным! Ну, чаму ты так радуешься? Падумаеш, свабода. Ну, што ты яе, на хлеб намажаш, ці што? Смеюсь над человеческой глупостью, ее же оплакиваю, сказал философ. Эх ты, эмбрыён! Да ты ведаеш, што такое свабода? Ты ведаеш, колькі людзей загінулі самі на смерць пайшлі за свабоду, на кулі, на штыкі, на вісельну, на эшафот. Да ты наогул разумееш, што такое свабода, воля? Да за гэтую свабоду, за гэтую волю я магу пайсці на эшафот, нават на касцёр! Ой, дурань ты, дурань! А скажы мне, ты свабодная, і я не ведаю, што рабіць. А так лягчэй, так усё проста. Прыйшла ў школу, настаўнік кажа, пішы гэта, я пішу. Чытай гэта, я чытаю. Як на вуліцы паводзіцца, скажуць. Дома мама зварыла крупнік, ем крупнік. Збегай за кока-кола, збегала, прынесла. А свабода, што гэта? Гэта ўсё насуперак, ці як? Думаць трэба, як над арыфметыкай. Думаць трэба, як над арыфметыкай. О, Аллах, о, Магамед, о, Езус Марыя, о, Матка Боска. Дык вось дзе корань тыраніі, во дзе карэнне рабства. Добраахвотнае рабства, фундамент для трону цару, каралю, фараону. Ну што ж, гэта я улічу, гэта я запомню. Не, сестричка, твоя философия не для меня. Тата! О! Значит, я правильно дзейнічаў у сваёй бітве з Мухаммедом за месца пад солнцем. Ва ўсякім разе па-мужчынску. Трэба, каб цябе паважалі і баяліся на цябе нападаць. Сіла, гэта, брат, ёсць сіла. Многа сілы розуму не трэба. Акрамя... Ты што? Ты што? Ты чаму вучыш сына? Ты хочаш, каб наш сын вырас гангстэрам, а я не дазволю, я не дапушчу. Дачушка, ты чула, чаму вучыць бацька сына? Чула, мама, чула. Ну, дык вось, мы з бацькам разыходзімся, з кім ты застаешся? Дачушка, дачушка. Я с тобой, мама. Ну, а ты? Ой, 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 тата. Что? Гадзіннік. А, вось. Мамачка, час палітычнага каментатара. Я пытаюся, з кім ты, сынок? Ма, не перашкаджай, ты ж ведаеш, што для мяне палітычны каментатар важней за... Тут хай камені з неба падаюць, не перашкаджай. Уключай, бацька. Некаторыя палітычныя дзеячы малых дзяржаў спрабуюць іграць на супярэчнасцях вялікіх дзяржаў, разлічваючы на эканамічную і ваенную дапамогу ўзамен палітычных сімпатый. Толькі сімпатыі. Сын, з табой размаўляе мама. Ма, не перашкаджай, ты ж чуеш, якая цікавая перадача. Ты ў гэтай перадачы нічога не разумееш. Ну, ўсё разумею, ты паслухай. Сынуля будзе здольным дыпламатам. Тактыка ігры на супярэчнасцях паміж вялікімі стварыла ўмовы для малых дзяржаў заключыць цэлы шэраг вельмі выгадных эканамічных пагадненняў. У выніку спрэчка паміж вялікімі... Сын, не ухіляйся! Светлейший, объявляю табе падзяку. Ма, Няма, выключыў на самым цікавым. Выводы, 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 не пачуў, выводы. Сын, сын, ты разумееш, што зараз тут вырашаецца твой лёс. Адказвай, з кім ты? Што? Сынуля, Я пытаюся, з кім ты? Сынуля. Я яшчэ не выбраў. Як гэта ты? Ты нічога не разумееш, Ну, сынок. да, комментатора я не разумею, тебе я не разумею, тату я не разумею. Да что я, по-вашему, круглый дурень? Ну, ты зусім не дурань, ты проста малы яшчэ. Малы? Ах, малы. Калі вялікія спрачаюцца, малыя выйграюць, чула? Закончаны міністр замежных спраў. Тата, А? у сваёй бітве з Мухамедам я панёс матэрыяльныя страты. Тата, компенсацыя будзе? На новай тэхнічнай базе. Пагадненне падпісана. Ну, вось, мамачка, ты гаворыш, што я нічога не разумею. Ма, да ў мяне за плечыма гістарычны вопыт. Ну, паслухай, ма. Мама, мама, а як жа я? Ты барадой мух адганяеш. Ты выбрала сабе рабства. Калі вялікія спрачаюцца, Малыя выйграюць, кумекаць трэба. Той жа пакой. У ім нічога не змянілася, бо і часу прайшло не так ужо многа. Праўда, на тоненькім дроціку малы падвесіў свой першы самалёт. Цацка, але сучаснай мадэлі. За сталом дачка. Перад ёю сшыткі і падручнікі. Дзяўчынка, відаць, рыхтуе урокі. Замаскіраваўшы ў падручніку люстэрка, яна перад ім вучыцца какетнічаць. Сёння яна ўпершыню заўважыла і адчула, што становіцца жанчынай. У пакой уваходзіць сын з бярэмам кніг, часопісаў і газет. Цяжкая ноша. Ты што, новыя набыў? Бярэма хлусні. О, не разумею, ганіш гэтыя кніжкі, а цягаеш цэлымі штабелямі. Спадзяюсь, нарэшце нешта такое знайсці, такое прачытаць. Так, куды ж вас размясціць? Газеты. Хлусня на адзін дзень. У наступным нумары будуць самі сябе абвяргаць. Так, а гэтую каманду пакуль што ў каранцін, а там паглядзім, што варта гэтых паліц, а што і... Так, ну а ты чым там займаешся, сестрычка? Алгебрай? Ну, а мне здалося, што зоалогіяй. А чаму табе так здалося? А ты зараз так крыўлялася перад люстэркам, быццам хацела пераканацца, вельмі адрозніваешся ад нашых прародзічаў малпаў, ці не? Падглядаць Я непрыстойна. не падглядаў, я назіраў. Мала адрозніваешся. А ты мой родны брат, а родны брат малпы таксама павінен быць малпай. Што? А ты ведаеш, я пастаянна адчуваю гэтае сваяцтва. Часам так туга круцяцца падшыпнікі тут. Ай. Да ты дастань з кнігі люстэрка, адчувай сябе свабодна, натуральна, будь сама сабой, рабі, што хочаш, а на мяне не крыўдуй, ну, не крыўдуй, а? Ну што там, што там? Сенсацыя! У горадзе Брукліне сярод красунь праводзілі конкурс на званне каралевы прыгажосці. Першае месца заняла італьянка Жулія, а вось другой... Хто другое, хто? Хто? Хлопец, мужчынка. Ой, такі ён, відаць, мужчынка. Да не ў тым справа. Журы, журы якое, ты чуеш? Вывелі яго толькі тады, калі ўручалі прыз. Адхапіў жаночы гарнітур. Навошта? Катюшка, а ты не бачыла, дзе мая губная памада? Памада? Не. А ну-ка дай. Отдай, отдай, верни, чуеш, мамочка просит. Вось яна тут... Навошта яна табе? Табе яшчэ рана, мілая. А учора яна нават твой бюстгальтер примеряла. Як табе не сорамна, дачушка? Да яшчэ, каб ён бачыў. Ах ты, доносчик, шпион! Стой. Это чаму это чалавека, які паведамляе праўду адзін пра другога, называюць шпіёнам? Што за праўду? Хаця ў свеце накапілася столькі хлусні, што каб вывудзіць праўду, патрэбны шпіёны. Сынок, сынок. Што? Ты урокі падрыхтаваў? О, падрыхтаваў. А ты, дачушка? Падрыхтавала. Ну, вельмі добра. Можаце ісці пагуляць на свежым паветры. Ой, мама, ты такая прыгожая стала. Ма, а скажы мне, калі ласка, вот ты зараз 2 гадзіны мазалася, фарбавалася, прычэсвалася. Ты ж зусім другая стала. А для чаго? Як для чаго? Твая мама хоча быць маладой. О, дзіва. Мая мама хоча быць маладой, я хачу стаць старэйшым. Слухай, ма, я хачу, каб мая мама была такой, якой она ёсць на самой справе. Не лепшай, не горшай. Мам, не выбірайце, якую Бог пашле. Толькі, ма, можа, было б лепей, каб ты гэтай 2 гадзіны пабыла поруч з намі, вось з гэтымі геніяльнымі людзьмі. На ўсё свой час, сынок. Ты што, не хочаш, каб твая мама падабалася? Каму? Усім. Як усім? Вось так, усім. Усім? Ну, а усім же гэта многа. Усім гэта нікому. Ну, лепей аднаму. Напрыклад, пастарайся падабацца нашаму тату. Ну, гэта ўжо не твая справа, не сунь нос куды не трэба. Вось так звычайна канчаюцца ўсе творчыя дыскусіі. Які ты ўсё ж такі паганенькі прахіндзейчык. Ну, ма, ну ты не крыўдуй. Я ж з табой шчыра, як з мамай, з кім жа яшчэ? Я што падумаў, то і сказаў. Ну, калі што не так зрабіў, так ты навучы. Ну, вось именно не тое і не так. Дачушка, забірай яго. Зараз. Не, ма. Ты мяне на месяц замуравала, месяца яшчэ не прайшло. Ну, значыць, скажы маме дзякуй, што я адпускаю цябе раней. Дачакаўся амністыі. Ну, ма, ну мне там сумна з дзецьмі, мне цікава з дарослымі, бо я сам хутка стану дарослым. Дзяцінства рана ці позна кончыцца, а наперадзе жыццё, разумееш, Дачушка, жыццё. ты чула, што мама? А потым, праз 20 минут выступае мой любимый палітычны каментатар. Ты же ведаеш, што я не магу яго прапусціць. Ён мудры, мне з ім весела. Ну, праз 20 минут і прыйдзеш. Ну што ж, сястрычка, хадзем хапаць свежае паветра. Хадзем на свежае паветра, там вольны дух, там свабода. Мама, я дам табе свабоду. Глядзі, толькі не задзірайся ні з кім. А свабода ў рамках законнасці. Ну, ты нахапаўся пустых фраз. Іх дарослыя прыдумалі. Ну, добра. Я зараз, як барон Мюнхгаузен, вазьму сябе за каўнер і выкіну вон. Ідзі, ідзі. Мамачка, ты не крыўдуй на яго, ён часам бывае ўедлівы, але ён разумны, нават мудры. Вось я, напрыклад, не магу на яго доўга злавацца. Мама! Множество мудрых, спасение миру. И царь разумный, благосостояние народа. Соломон. Біблію табе рана чытаць, сынок. Ты не тым захапляешся. А Біблію мне дзедуля падарыў, а ён ведае, што і каму дарыць, і потым я не Бібліяй захапляюсь, а палітыкай. Мілы мой, палітыка таксама не дзіцячы занятак. А што, калі дарослыя так заблыталіся ў палітыцы, што толькі дзеці і могуць вывесці з тупіка? Не лезь у палітыку, дурненькі. Гэта небяспечна, там не такім, як ты, шыі ламаюць. Гнуць, мама. Ламаюць, ты лепей вучыся. Чаму? Грошы рабіць. Што? Грошы? Ну, ма, ты ж ведаеш, што грошы гэта дробязь. Улада даражэй за ўсякія грошы. Ма, раскажу пра сілу улады, і тады ўжо. А? Ну, ма, раскажу пра сілу улады. Ну, ма, а? Дачушка, ты чула, што мама? Ма, раскажу пра сілу улады. Ма, ты ведаеш, у нас на двары такі маленькі дражник пузыром. Ну, ведаю, тоўсценькі, такі брытагаловы, што імя ў яго няма, ці што? Ну, імя даюць тады, калі яшчэ невядома, які чалавек получыцца, а мінушкі па заслугах. Дык вось, учора ён з'явіўся на нашым двары з бацькавым партфелем. Такі з кракадзілавай скуры бацька з Індыі прывёз. Ну, уся драбяза з нашага двара сабралася каля гэтага партфеля. Кожнаму хацелася панасіць, патрымаць, ці хоць пашчупаць, ці панюхаць. І пузыр, хоць тупы, а дагадаўся. Хочаш панасіць партфель, ідзі несі дань. І ты ведаеш што? Панеслі. Хто што мог. А ён сидзіць, як султан, і толькі распараджаецца. Што прынёс? Мороженое? На, поноси. А у тебя что? Пирожное. На, поноси. А ты з чым стаіш? З цукеркамі? На, поноси. А ты нічога не прынёс, дык не прасі. А ў куточку, мама, адзін такі маленькі стаіць. У вочках столькі зайздрасці, а Пузыр яму: «Ну а ты што стаіш? Дзе твой ясак? А ну нясі маркі». І ты ведаеш што? Пабег і прынёс маркі, хаця сам за гэтыя маркі два гузікі праглынуў. Ну, а ты што аддаў? Я? Што ты? Я толькі падумаў: ну, чаго б мне не каштавала, а даб'юсь таго, каб раздаваць партфелі. І не каму-небудзь, а міністрам. І вось тады ў мяне ўсё будзе. І мороженое, і пирожное, і без грошай. А захачу, загадаю намаляваць новыя грошы. Можа, вось да чаго трэба імкнуцца, мама? Скруціш ты сабе шыю, сынок, лепей ідзі, праветры сваю галаву на свежае паветра. Да. Добра. Адбываю. Адзю. І сапраўды, з левых дзвярэй па-кацінаму ціха ўваходзіць сын, залазіць па лесачках у нішу з Будам, займае яго месца, а Буду бярэ сабе на калені. Прытаіўся, чакае. Бог таму і Бог, што яму ўсё вядома. Алло. Мадам Жаклін. Bonjour. Гэта з дэканата. У вас пражывае студэнт на Нанкецы. Так, негр. Будзьце ласкавы, запрасіце яго да тэлефона. Merci bien. О, c'est très parfaitement. Перадайце, калі ласка, яму трубачку. Алло, Нана? C'est moi. Не называй моего имя. Придумай сам. Ну, як ты жывеш? Ты паабедаў ужо? Чаму? Бедненькі, ён званка чакае. А чаму ты не пазваніў сам? Я ж табе сказала, што дома цябе прымаць прасцей за ўсё. Ты студэнт, прыйшоў на кансультацыю. Ты бераш блакнот альбо папку. Што-што? У рэстаране ці ў кафе нам паказвацца нельга, гэта неразумна. Што? Дзеці пайшлі на прагулку, на свежае паветра. Што ж? За горад? Зараз? Нанай. Нана! Нана! Я скажу дома, што у мяне кансультацыя, калёквіум. Ма! А? Что такое коллоквиум? Мама ад нечаканасці асела ў крэсла. Яна не верыць сваім вушам, не верыць сваім вачам. У яе амаль што шок. Яна зараз вельмі нагадвае рыбіну, якую выкінулі на пясок, хапае ротам паветра. Яна, можа, і сказала б што-небудзь, але ў яе прапаў голас. Ма, можа, табе трэба выйсці на свежае паветра? Ну, шкода так доўга сядзець у гэтай духаце, ідзі пагуляй. Ты... Ты мерзотнік? Як ты смееш? Ты нягоднік, гэта агідна, гэта подла, гэта нізка. Ты пра каго так? Пра мяне ці сама каешся? Ах ты мярзотнік, шпіён! Смярдзючае парасё! Хто цябе навучыў гэтаму? Злазь! Злазь зараз жа, ты чуеш, што мама табе сказала, злазь! Нет, ты что, ма? Ты можешь меня скинуть, я могу стать инвалидом. Осторожно, мама. Табе сказала! Мама, я зараз нічога не зразумела, зараз нічога не разумею. Ма, ну давай лепей помиримся, клянусь Богом, найлепшае вырашэнне канфлікту. Мир, ма, мир! Ну што ж, я прапаную такія умовы для міру. Ты мне купляеш кеды, новы дыпламатычны слоўнік і навушнікі. А я зараз усё забываю, нічога не ведаю, нічога не разумею. Ча-ча-ча. Што ты сказала? Навушнікі. Ноччу, калі вы спіце, я буду падслухоўваць радыё Масквы. Ах ты, дрэнь, зноў падслухоўваеш. Слухаць, слухаць, слухаць. А па слоўніку расшыфроўваць незразумелыя словы і тэрміны. Ча-ча-ча. Маленькі шантажыст. Нічога, падрасту, стану вялікім. Да что такое? Шантажист, мама. А ты і так занадта многа ведаеш, трапло, балбатун. О, что ты, мамочка, я не трапло, не балбатун. Ты ж ведаеш, што я мару стаць вялікім палітыкам. А я ведаю, што палітыкі-балбатуны быстро сыходзяць з палітычнай арэны. Так што я не трапло, павер. Как ты смеешь маме такое говорить? Давай, Мама, мама, мама. Ты чуешь? Мама! А ну-ка, иди на свежее паветра. Заодно обдумай мои мирные пакуль што прапановы. Чорт ведае, што такое. Чаго цябе чакаць? Што з цябе будзе, калі ты вырасцеш? Дипломат! Генеральный сакратар ААН! Ма! Эй, ма! Ты забыла свою сумочку. Ма! О, некому достанется счастье. Ах ты, дрянь! Ма, ты куды? Ма! Рве дыпламатычныя адносіны. Не, тут разабрацца трэба. Пакуль што я нічога не разумею. Што, выходзіць, я вінаваты? Але ў чым? Ну, хай усё было б, як было, толькі я не падслухаў. Тады ўсё было б прыстойна. Ну, нават калі падслухаў, але стаюся і прамаўчаў, таксама ўсё было б прыстойна. І я і мама былі б харошыя. Вось гэтага я якраз і не разумею. Я ж сидел поруч з Богом! Ён же мог меня сапхнуть, калі я что-нибудь не так зрабіў. Ён же не сапхнул меня! Яна хоча пра мяне ўсё ведаць, а я пра яе ўсё ведаць не магу. Але ж дзеці павінны ўбагачацца вопытам бацькоў. Ад мяне так патрабуюць, чтоб я не натварыў, нават калі нашкодзіў, не ўтойваць, а прызнавацца. А чаму ж яна? А можа, яна нашкодзіла? Ой, задача. Ён давно пачаў. А ну давай, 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 Цицерон! Урадавы крызіс быў выкліканы нечаканым выкрыццём кансерватараў парламенцкім лідарам лейбарыстаў. Спрэчкі ў палаце абшчын набылі бурны характар. Але яшчэ рана прадказваць, як будуць развівацца падзеі на палітычным небасхіле. Аднак гром і маланкі накаляюць палітычную атмасферу. Самы блізкі час пакажа, ці вялікі выйгрыш чакае лейбарыстаў у выніку выкрыцця кансерватараў. Будзем чакаць? Пачакаем. Будзем чакаць. Ну што ж, пачакаем. Нам нечага спяшацца. Значыцца, раскрылі. Дакладна перакласці: раздзелі, агалілі. Быццам кансерватары спалі, а лейбарысты цішком падкраліся да іх і сцягнулі з іх коўдру. А яны сонныя і не падазраюць. Праспалі кансерватары. Не-не, не-не-не-не, тут другое. Можа, кансерватары тайна цішком хацелі абцяпаць якія-небудзь дзелішкі, а лейбарыстам хлусілі, быццам ніякіх дзелішак і няма. Ахоўвалі тайну сваю падманам, хлуснёй. Значыць, тайна гэта праўда, і тайну праўду ахоўвае падман, хлусня. О, здорово, сам догадался. Ай, аднак хлусня ненадзейная варта тайне праўдзе. А можа, тайна і ёсць хлусня? Навошта тайну хаваць, калі яна праўда? А можа, сорамна за яе? Так, выходзіць, тайна гэта калі сорамна раскрыцца. А дзяржаўная тайна гэта што ж? Дзяржаўны сорам. О, не! Тут я заблытаўся. Але што праўду там ахоўвае хлусня, вось гэта верна. Ты што нарабіў? Ты зноў пакрыўдзіў маму, паскандаліў, так? Да не, ты не зразумела. Проста яна пайшла заклапочаная. Кеды і навушнікі лёгка знайсці, а вось дыпламатычны слоўнік пашукаць трэба. Гэта ўсё табе? А ты думала персідскаму шаху? А як табе ўдаецца выпросіць? Проста дзіва. Я нешта знаю. Сам не знаю што, але знаю, што нешта знаю. Не выпадкова ў Польшчы ці ў Савецкім Саюзе адзін часопіс так і называецца «Знание – сила». Можна сілай узяць, можна знанием. Я вырваў знанием. Ты нешта гаворыш так, што я нічога не разумею. Плач. Чаго? У Библии сказано: плач об умершем 7 дней, а глупым и нечестивым все дни жизни его. Так что плачь, сестра моя. Ах ты, як быццам мне нахаміў. Да не я, Иисус, сын Сирахов. Сынуля! Татуля, Трымай самалёт. Што яму? Зноў яму? А табе навошта самалёты? Не, ну ўсё яму, да яму. Быццам я табе зусім чужая. Дачушка моя, пачакай, будзе і табе. Ты разумееш, дачушка, шчасце не ў самім падарунку, а ў надзеі, у веры, што ты яго атрымаеш. Разумееш, калі Бог хоча пакараць чалавека, ён задавальняе ўсе яго жаданні. Так што я раблю цябе шчаслівай, чакай, спадзявайся, будзе і табе. А гэта што такое? Гэта не табе, трымай. Гэта аднаму дядю. Якому дядю? Гэта падарунак. Якой падарунак? Сюрпрыз! Какой сюрприз? На именины! Гэта цацка для дарослых! Дай! А где мама? Мама пошла ў каледж да студэнтаў. Да неграў. Да неграў. Вось, значыць, як суіснаваць як-небудзь. Слухайце, а чаго гэта вы сидите дома? Што? На вуліцы такое цудоўнае надвор'е. А што яшчэ? Траўка. А яшчэ? Сонейка, А яшчэ? птушкі, А яшчэ? свежае паветра. Час гэта, як его палітычным каментатара. Ён мне, я ему обговорили. А урокі падрыхтавалі. Падрыхтавалі, падрыхтавалі. Ну, тады можна і на свежае паветра. Ох уж гэтае свежае паветра, далось яно вам. А? Да что его там на дворы накопился занадто? Девать его нема куды, а может, завтра на его цены повысится? Дыхай сёння. Дыхай кожны дзень. Тое, што сёння не ўдыхнеш, заўтра не кампенсуеш. Толькі пашкадуеш. Падрасцеш, разумееш, давай на свежае паветра. Нешта эзопаўскае не зразумела, але прымаю на веру. Ну што ж, сестрычка, хадзем хапаць свежае паветра. Я ўжо хапала. Хадзем, хадзем, хадзем. Вось. Дачушка, хапай, хапай. Навошта табе телефон? Ах, телефон! А гэта я буду весці двухбаковыя перагаворы з Мухамедам цераз плот. Алло, Мухамед? Ну-ну-ну-ну-ну. Телефон ты пакінь. Телефон не цацка, разумееш, цераз плот можна і так. Ну, добра, добра, магу пакінуць яго табе, але ў такім выпадку пайду выясняць адносіны, як гэта рабілі першабытныя людзі. Сестра, где моя большая дубина? Ну, ніякай дубінкі я табе не дам. Тата. Глядзі, не накуралесь там. Што гэта? Зноў абмежаванне свабоды асобы? Што-што? Свабода асобы, абмежаванне. Гэта ты-то асоба? Асобай трэба стаць. Тады і свабода будзе. Дачушка, где моя чырвоненькая куртачка? Там, там, у спальні. Мерси, на свежае паветра. Асобай трэба стаць. А ну-ка, хавайся, Хадзем, сестрычка. хадзем, малыш. Хавайся, хавайся, ну. Чаго? Ну, хавайся, потым разберешься, хавайся. Тата! Мы ўжо пайшлі, мы ўжо хапаем. Добра, ідзіце. Ну, давай, хапай і хавайся. Хавайся. Малыш! Хавайся. Тише. Дети ёсць дети. Алло? Гэта ААМ? Паслухайце, мне патрэбна арганізацыя аховы моралі. Ну, можа... Ах, гэта ты? Ну, кіся? Ну, кіся, ну? Я, ну. Слухай, кіся, кіся, у мяне сёння раптоўна свабодны вечар. Хачу ахвяраваць яго культурным сувязям. Як ты глядзіш на гэта, а? Ах ты, рыбка моя японская. Устричка ты моя французская, женьшень ты мой китайский. Слухай, слухай, кіся, кіся, а завтра у моего приятеля день нараджэння. Всё? Ну, кіся, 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 с тобой, кіса, с тобой, ну а с кем же, вядома, с тобой. Разумееш, кіса, я ему сюрприз падрыхтаваў прыяцелю. Ты будешь так смеяться, что потом будем пупочек тебе зашивать, лопни. Ага. Минута. Минуту, минуту. Кіся, минуту, минуту. Перамена тэхнічных умоў патрабуе кодавых перагавораў. Не-не-не-не-не. Я тлумачу. Ага. Маларазвітыя краіны, маючы нізкі інтэлектуальны ўзровень, не могуць парушыць пагадненняў аб расшырэнні і паглыбленні культурных сувязяў. Кропка. Пагадненне ратыфікавана. Ага. Трэба паставіць пячатку. Пячатку паставім там жа. Філасофія – гэта трансцэндэнтальны эмпірыякрытызм манізму, які мае ў сабе піфагораву амонію і сексагоравы ноументы. Кропка. Авенарыус індыцыруе, што субстанцыя быцця саліпсізму, якой аперыруюць субстанты, дыферэнцыруе столькі гіпатэнцый, колькі ў кантаўскай крытыцы чыстага розуму. Ой-ой, памры, ясней не скажаш. Тату. Значыць, ты не пайшоў, ты дома. Ага, рашыў пазнаёміцца з філасофіяй, але нічога, абсалютна нічога не зразумеў у філасофіі. Ага. Гэта не для сябе. Малы яшчэ. Ой, гэтыя дарослыя прыдумалі такія мудроныя словы, і навошта толькі. І іншы раз нават думаеш, не для таго, каб выказаць думку, а для таго, каб скрыць той, што на уме. Падмануць. Гэта таксама трэба ўмець. Ой, трэба. Гэта нават больш складана. Ой, складана. Так я пайшоў, я пайшоў. Татуля! Што такое? Ты павінен купіць індульгенцыю. Што? Індульгенцыю, кіса. Сынуля, сядай. Сядаю. Слухай мяне уважліва. У старажытны час, даўным-даўно, адзін манах, вось гэтак жа, як ты, чапляўся да рыцара, каб той купіў у яго індульгенцыю. На-на. А рыцар спачатку, вядома, Адмаўляўся. адмаўляўся, правільна. Але потым купіў індульгенцыю, якая даравала не толькі мінулыя грахі, але і будучыя. Ага. А так як і будучыя грахі былі ўжо дараваны, ён тут жа абрабаваў гэтага манаха да нітачкі, голенькім пусціў. Улічы, сын мой, гісторыя іншы раз паўтараецца. Ах, татуля. Не. Патрабуюцца кодавыя перагаворы. Татуля, так не забудь про сучаснае узбраенне, про самолетики и дочку не забывай, а то яна крыўдзіцца. Дачку? Да, вось яна, вот. Што? Як яна памужнела. Ну, добра. Я не забуду. А ты, сынуля, чытай філасофію. Што зразумееш, а што і не абавязкова разумееш. О, каміно, каміно, ой, ла-ра-ра-ра-ра, Ох, як я хачу стаць амаль старым, ну хаця бы з барадой, дык не расце, праклятая! На што табе барада, на што? На што? Я сёння жа аб'явіў бы перадвыбарчую кампанію. Я аб'явіў бы барацьбу за пасаду прэзідэнта. Эх, калі б мне дарвацца да ўлады, я паказаў бы, у каго логіка мацнейшая, у дзяцей ці ў дарослых. Цябе грызе слава, ты рвешся да славы. Грызе, не адмаўляю, але ж мэта вялікая, гуманная мэта тут. Ой, грызе. Ну і калі я ўжо даруся да ўлады, я акружу сябе паэтамі, і яны будуць пець мне славу, асанну. Веліч палітыкам ствараюць паэты. Ну, а калі убяруся ў сілу, тады дазволю сатыру. Сатыра моцных умацоўвае, а слабы чаму-то баяцца сатыры і забараняюць яе. Сястрычка, ты што ты разумееш? Ха! А яшчэ мне грызе цікава, якую цацку для дарослых купіў тата на іменіны свайму дружку. Давай паглядзім, а? Але ж гэта недобра без спросу. Потым загорнем, як было. Я не дазваляю. Ты не маеш права не дазваляць, не забараняць. Гэта непрыстойна. А я павінен знаць. Так. Ха. Ну і штукенцыя. Гумавая, надземная ў натуральны рост. Ну што ж, зараз мы цябе напоўнім паветрам. Малы напампоўвае ляльку. Перад намі адна з жамчужын цывілізацыі. Надзімная гумовая жанчына без ніякай маскіроўкі. Галыш. Так вось ты якая. А як же вас зовут, миледи? Что? Эсфир? А між іншым, усіх жанчын надуваюць. І хто іх толькі не надувае. Дома дзеці і мужы, на службе падначальныя, прадаўшчыцы пакупнікі, настаўніцы вучні, а ты хто? Смеешься? Табе весело. Дурнота. Што гэта такое? Як гэта можна? Што гэта? Гэта цацка на забаву дарослым дзядзькам. Як не сорамна, як не брыдка. А чаго ж ім саромецца, калі ў самой Бібліі запісана ім апраўданне? В Бібліі сказано, не открывай наготы. А ў другім месцы сказано. И нашел я, что горше смерти женщина, потому что она сеть, и сердце ее силки, и руки ее оковы. Добрый перед Богом спасается от нее, а грешник будет уловлен ею. Ну, а коли женщина такая, дык здзекуйся з яе, як хочаш! Перестань! Ты крыўдзіш мяне! Да что ты, сестричка, что ты? Я тебя ніколі не пакрыўжу, что ты? А вось другие. Падрыхтуйся, сестрычка. Запасайся цярплівасцю. Наперадзе ў тебя будзе многа выпрабаванняў, а ты будешь мириться, терпеть. А жыццё будзе прыносіць табе. І гэта... І гэта, і гэта, і гэта, і гэта. Ты будешь мириться, терпеть, а тебе ветліва будут запрашаць на танцы, каб і тут пакрыўдзіць тебе, твою асобу. Ось так, модна, сучасна, так, так. Братик, даволі! Перестань ходить! Той же пакой, той же стэлаж. Толькі на кніжных паліцах дзе-нідзе павыманы кнігі. Пад столлю падвешаны самалёцікі самых разнастайных марак і канструкцый. Бомбардзіроўшчыкі, знішчальнікі, транспартныя перахватчыкі, нават верталёты. Самалёцікі малы прыстроены на дроціках, так што ў любы момант можна спусціць на брыючым палёце над сталом, за якім будзе сядзець патэнцыяльны праціўнік. Ствараецца поўнае ўражанне, што самалёт пікіруе. Калі малы захоча, яго самалёты могуць бамбіць, каб застрашыць. Ён часта карыстаецца гэтай сілай. Малыш зараз хмуры, ходзіць па пакоі ад сцяны да сцяны. На яго чале вялікая заклапочанасць. Ну, нібыта ўсе беды свету, увесь сум людскі, усе клопаты на ім. Ён часам спыняецца, як статуя, выліты Наполеон, рукі скрыжаваў на грудях. А то прысядзе, і зноў жа не проста, а ў позе радэнаўскага мыслителя. А бывае спыніцца і пашле свой погляд у глыбіню стагоддзяў. А вось якіх, будучых ці мінулых, няясна пакуль што. Сястрычка яго з нейкай напружанай цікаўнасцю назірае за ім, не адводзячы вачэй. Што здарылось, малыш? Адчапіся. О, ты нейкі сам не свой. Да чапіся, я казаў. Ну што, беда якая ці што? Горш. Што такое, што? Не знаю. Сябе не знаю. Сябе. Ты ніколі такім не быў. Што ж цябе мучае? Сумненні. Што? Сумненні. Ты калі-небудзь ведала сумненні? Яны мучылі цябе. Не, не ведала. Якія сумненні? Я паставіў перад сабой вялікую задачу стаць на чале дзяржавы, стаць Цэзарам, папам рымскім ці Ісусам другім. Для гэтага ў мяне веды ёсць, чужога вопыту хопіць. А ці ёсць у мяне патрэбныя рысы характару? Ці хопіць іх у мяне, асабістыя якасці характару? Якія, можа, я скажу, ёсць? Не. Не, я сам павінен выявіць іх у сабе. А калі не, так выхаваць, выпеставаць, вырасціць. А якія рысы характару патрэбны для тваёй ролі Цэзара? Сучасны Цэзар павінен умець быць абаяльным, каб выклікаць прывязнасць і пачуцці ва ўсіх, хто хоць раз пабачыцца з ім. Павінен умець прыкідвацца праўдзівым, калі нахабна хлусіць, чэсным, калі беспардонна ашуквае, шчырым, будучы фальшывым, цвёрдым і ўпэўненым, нават калі грызуць сумненні, і прыкідвацца добрым і ласкавым, падпісваючы смяротны прыгавор. Пачаўшы вайну, трэба ўмець пераканаць людзей, быццам вядзецца яна ў інтарэсах міру, а гарады бамбяць дзеля іх жа абароны. Я павінен умець пасварыць закадычных сяброў і памірыць заклятых ворагаў, калі мне гэта спатрэбіцца. Павінен умець выкарыстоўваць дзеля сябе і высакародны чалавечы парыў, і такую чалавечую загану, як зайздрасць. Для веруючых я павінен стаць апосталам. Атэісты? Атэісты хай спадзяюцца, быццам я бязбожнік. Я павінен умець пераканаць людзей рабіць тое, што мне трэба. Але каб ім здавалось, нібыта яны самі таго хочуць, а я толькі разумею іх патрэбы. Я павінен умець узбунтаваць, узбударажыць, уздыбіць натоўп, давесці яго да экстазу, да барыкад. Але я павінен і ўціхамірыць раз'юшчаны натоўп, калі бунт прынёс ужо ўсё, што мне трэба было. Я павінен умець быць літасцівым і міласэрным да заклятага ворага, каб усыпіць яго пільнасць, і быць бязлітасным да роднага брата, бацькі, нават маці, калі заўважу змову, каварства ці здраду. Я павінен умець, не раздумваючы, бязлітасна і хладнакроўна прыбіраць з маёй дарогі супернікаў. Так! Гэта страшна! Але неабходна, непазбежна, так заўсёды было. Не было! Было! Я прачытаў у Светонія пра жыццё Цэзараў. Я прачытаў мемуары Чэрчыля. Усё, што пісалі пра Наполеона, успаміны пра Гітлера, яшчэ тое сёе я прачытаў. Было! Так не павінна быць. Не павінна? Канешне ж, не павінна. Але пакуль ёсць праўда і крыўда, ёсць багатая і бедная, ёсць сытая і галодная, ёсць князі і рабы, ёсць генералы і салдаты, ёсць жандармы і паэты, ёсць асуджаныя і каты. Да таго часу будуць зайздрасць, падман, ненавісць, барацьба, каварства, грабёж, кулакі, локці, зубы. Падабуда, Калі ўсё гэта так, адмоўся ад сваёй мэты, брацік, адмоўся. Гэта страшна, бесчалавечна, жорстка. Не-не, тады маё месца зойме другі, не такі здольны, бяздарны, да яшчэ, магчыма, больш жорсткі. Ну, няхай, а ў цябе няма такіх якасцей, ты не такі. Не знаю. Трэба праверыць. Што праверыць, дзе, як, на кім? Ну, давядзецца на вас, на сваіх, на домашніх. Дзе ж яшчэ? Ты што, гэта немагчыма. Паспрабуем. А ну-ка, памажы, калі ласка, падвесіць гэты самалёцік. Не, Які прыгажун, верна? ну прыгажун. Нервовы. Хто, самалёт? Гэты самалёцік амерыканцы зрабілі, каб распыляць нервовы газ. Гадасць, бредота, кінь. Але ж прыгажун які. Ну, прыгажун, я разумею, што недобры зайздросіць, але зайздрошу. Вунь, колькі ў цябе цацак. Да што ты, якія ж гэта цацкі? Гэта ваенна-паветраны флот, баявыя сілы для падтрымання халоднай вайны паміж татам і мамай. А мама скупая. Што? Скупая, кажаш? А ты ж сама ва ўсім вінавата. Паслухмяным заўсёды менш кавалак дастаецца. Цяпер нават паліцыя навучылася баставаць, каб вырваць надбаўку да зарплаты, а ты пакорлівая рабыня. Цябе і карміць не трэба, запахне ўжо і ты сытая. Парай, парай, парай. Ты такая мяккая, мяккая, табой нават акуляры выціраць можна. А чаму я такая? Я хачу, каб дома было ціха, мірна, спакойна. Які прыгажун. Все-таки шкада, што я не з татам. Дурненькая, ты не мне гэта гавары, ты гэта маме скажы. І адразу ўбачыш вынік. Да яшчэ маральна прыцісні, скажы, мамачка, а што калі ўсе заўважуць, што дзеці пайшлі не за табой, а за татам? Зразумела? Супярэчнасці распальваць трэба. Чым злейшы яны будуць адно з другім, тым дабрэй да нас. Засвоіла? Засвоіла. Ах, і язва ты, хітрасці ў цябе на семярых. Трэба уважліва слухаць радыё і глядзець перадачы па тэлевізары. Асабліва перадачы для дарослых. Дзіцячыя перадачы на то і прыдуманы, каб нас трымаць у неведанні і ў цемнаце. Цёмнымі і даверлівымі лягчэй камандаваць. А вось і мама з работы. Гэта мама З работы. з работы. А ты думаеш, я не магу так, як ты? Ну, паспрабуй. А і паспрабую. Ну, паспрабуй. І паспрабую. Ну, паспрабуй. Паспрабую. Глядзіш. Ну, дзеці, як вы тут, вось і я. А вось і я, мамуля. Ну што? Алей, оп. Яшчэ? Алей, оп. Ну, што? Што і што, ну? Гэта я пытаюся, што? Колькі яму падорана, а мне што? Зноў вітаміны, коўдра, глюкоза? Правильно, верно, хачу дзейнічаць. Вось малыш выбраў правільна, тата яго болей любіць, чым ты мяне. Толькі глядзі, а што, калі ўсе ўбачаць, што дзеці пайшлі не за табой, а за татам? Боже, дачушка, што ты гаворыш, мілая? Ты ж ведаеш, я для цябе... Не трэба меладрам, мама, ясна? Ясна. Так, ясна, што ж у вачах цёмна. Мама, слёзы тут не дапамогуць, тут трэба эканамічныя санкцыі. Але што я вам яшчэ павінна, скажы, што А яшчэ? што яшчэ? Гэта ўжо другая гаворка, мы гэта прадумаем. Ну што Што? яшчэ? Што? Ну, Хаця б тое, што другім. Нелі на іменіны падарылі цэлы звярынец, поні, зебру, сланёнка, нават кенгуру ты сама бачыла па тэлевізары. Ну што ты раўняешся, што ты раўняешся? Ты же ведаеш, хто ў яе бацька? Мільянер, палавіна арабскай нафты ў яго. Гадавы доход 82 мільёны. А што ў твайго А бацькі? хто вінаваты? У чым? Што ў майго няма такога доходу? Я гэта хто? Ну, Ты! я? Чаму? А ты што? Ты не магла выйсці замуж за Нелінага бацьку? А Нелі хай бы дастаўся мой. А, не могла. А чаму ты не магла? Не хацела. А чаму ты не хацела? Потому что ее дед Участкі яны купілі за бандыцкія грошы. Яны все гангстары, все бандыты. Рукі і сумленне ў іх у крыві. Грошы не пахнуць, як сказаў адзін вялікі. У Нелли чистые руки, Чистые. чистое сумление. Мы за дзядоў не отказываем, она не виноватая. Боже, я нічога не разумею. Ну, мамачка, дарэмна не слухаеш палітычнага каментатара. Гэта жорстка. Што? Гэта бесчалавечна. Ну што ты, мама? А мы ж па Бібліі, якую нам дзядуля падарыў. Вось будзем прыгнетаць бедняка-праведніка, не будзе літасці ўдаве, не пасаромімся мнагалетняй сівізны старца. Значыць, гэта ўсё праз цябе. Гэта твая навука. Гэта твая Біблія, мамачка. Гэта богаадступнікі. Гэта паганыя людзі гаварылі, еретыкі. Што? Божа мой, божа мой, дзеці, што за дзеці? Еретыкі паганыя людзі. Ды еретыкі ж вельмі сімпатычныя людзі, вясёлы народ. Кожны з іх тройчы смяшыў чалавецтва. Першы раз народ смяяўся, калі еретык паведамляў пра сваё геніяльнае адкрыццё ці вынаходства. Другі раз народ весяліўся, калі яго за гэта адкрыццё інквізітары публічна смажылі на кастры. І трэці раз весяліцца ўсё прагрэсіўнае чалавецтва, святкуючы 400-гадовы юбілей еретыка. Аказваецца, ён быў вялікі, а яго за гэта і падсмажылі. Малыш, я так не могу. Я так не могу, гэта мама. А мы яе пакрыўдзілі. Мне яе шкада, я так болей не буду. Гэта жорстка, бесчалавечна. Господи. Значыць, ты яшчэ гэта ў наш-то суровы век. Занадта ты далікатнае стварэнне. А можа, і такія таксама патрэбны. Слухай, будь такая, якая ты ёсць, мяккая, добрая, як папрок усім грубым людзям, а я... Ты мне даруй гэты эксперымент. Я праверю, як можна выкарыстаць зайздрасць. Бачыце, добрая, ласкавая душа становіцца жорсткай, але сумеў. Ну не, гэта я сама. Я так і рабіў, каб ты думала, нібы ты сама. Татуля з работы. Хавайся, зараз я з ім пагавару. Ну што? Што ну? Не, гэта я пытаюся, што? Ну што, кіса? Слухай, сынуля, А. ты мяне проста абрабаваў. Мой бюджэт не вытрымлівае. Я не магу сабе купіць прыстойных цыгарэт. Я вымушаны курыць розную дрэнь і прыкідвацца... Дэмакратам. А можна зусім кінуць курыць. Калі верыць літаратуры, нікацін вельмі шкодзін, нібыта рак Слухай, пачынаецца. сын, ты горш за нікацін, ты больш шкодны. А гэта як яшчэ зразумець? Ты што, быццам незадаволены мной? Так, я незадаволены. На-на-на-на-на-на-на! Твое счастье, что ты живешь не про Цезаря Нероне. А то что? А почитай, что пишет Светоний. Один римлянин, педагог, был осуджен на тяжкое покарание за тое, что его постоянно был незадоволенный выраз твару. Улечи, татулечка, история інший раз. Паўтараецца. Трапло! Накопаўся з кніжак! О, дзеці, дзеці, трэба за вас узяцца. Жах! Жах! Не, ты чула? Чула, зноў дзеці, зноў дзеці. Ну, сапраўды трэба за іх узяцца. Ох, і распусціліся бацькі. Телеграмма. А кого? От дедули едет. Тата, мама. Стой! Стой! Ты што, дурніца, спяшаешся? Тут ёсць карысная інфармацыя, мы павінны яе скарыстаць. Так, малайчына наш дзедуля, чулая душа адгукнуўся. Ну што ж, вось гэтая тэлеграма дасць нам інфармацыю. Ці магчыма, ў прынцыпе, ўзаемаразуменне паміж татам і мамай на базе, На базе павагі да продкаў. Да, дедули. Ой, здорово, Так. малыш. А, здорово ненадолго, на час візіту, а там, на там. Мы зараз такі залихватский танец подберем. Ахнешь. А ну, клич! Тата, мама, сюди, хутчэй! Полундра! Што такое? Што здарылася? Што за шум вы узнялі? Што за дзеці? Честно? Мама, танцуй! Ну, чаму я павінна танцаваць? Што за дурасць? А телеграмма от дедули. Ну, тым больше, может быть, дедуля захварэў, бабка памерла, а я буду танцаваць. Ну, што за Ну, манера? мама, никто не захворел, никто не помер, все рады, танцуй, ну. Мама, танцуй, ніхто не захварэў, ніхто не памёр, усе рады, танцуй! Мама, ну. Вось так, вось гэта добра. Так. Тата, а ты? Ну так, ну что стоишь, ну, танцуй. Танцуй! Яшчэ чаго не хапала. Тата, гэта прынцыпова, як ты радуешься деду, так я буду радоваться табе. Дачка танцуе з мамай і уважліва насцярожана назірае за псіхалагічным паядынкам паміж бацькам і сынам. Гэту насцярожанасць дачкі заўважыў бацька, ён усміхнуўся і неахвотна пачынае танцаваць. Ну і танец, ай да танец! Усе танцуюць ужо з поўнай душэўнай аддачай. Дачка падміргнула браціку, паказваючы на тату і маму, якія вытанцоўваюць адзін перад адным. Малы насцярожыўся, нават спалохаўся. Нічога, ўсё гэта скаратечна. І раптам ён тыграм кінуўся на сястрычку з дзікім крыкам, з гікам. Пакаціліся па падлозе. Тата і мама спыняюцца, яны шакіраваны, яны нічога не разумеюць, кідаюцца разнімаць малых, расцягваюць за ногі ў розныя куткі. Тата сына, мама дачку. Гэта ён! Гэта ён! Что ён, что ён, все яна, все яна. Што я табе зрабіла? Што я табе зрабіла? Што? Што яна табе зрабіла? Што яна табе зрабіла, сынуля? Да нічога не зрабіла, а павінна была зрабіць, павінна ці не? Што я табе павінна? Павінна, Што я табе павінна, павінна? Дачушка, милая, ён не вінаваты, гэта ўсё татачка, гэта ўсё ён, яго выхаванне, яго навука, гэта разбой, гэта хуліганства. Ну, гэта ўжо чорт ведае што. У чым я вінаваты? У чым я зараз вінаваты? А хто? Хто вінаваты, што наш сын расце бандытам? Гэта ты яго вучыш. Чаму я яго вучыў? Ну чаму я яго зараз вучыў? Гэта ён мяне падвучыў танцаваць з вамі. Во, ты танцуеш пад яго дудку. Ён яшчэ падвучыць цябе задушыць каго-небудзь. Я зраблю гэта зараз без яго навукі. Мама! Мама! Тата! Мама! Тата і мама ідуць на збліжэнне, на таран. Але пільныя дзеткі не дапускаюць вялікага канфлікту. Яны ў плач, равучы яны расцягваюць бацькоў у процілеглыя куткі, так, як толькі што бацькі рабілі з дзецьмі. Ціха! Ну что, утихомирились? Ну, вось, сестричка, ты пророчила примирение. Яны уже забыліся про телеграмму от дедули, яны просто не цікава. Не-не, чаму? А што там у гэтай тэлеграме? Что там? Сустракайтесь сегодня, 7:30 вечера. Проворонили, бацькі. Дзверы былі расчынены. Увайшоў дзед. Старамодны, як і належыць дзядам. Ганарыцца тым, што адпакутаваў за ўсе будучыя пакаленні. Ён дыялектычная процілегласць свайму ўнуку, і таму не дзіўна, што ў яго стрэчнае жаданне, хоча быць дзіцем. Ён з радасцю памяняўся б з унукам і гадамі, і ролямі, і барадой. Что у вас тут такое творится, а? Татуля! Ну что? Дедуля! Ну что вы слупенели? Ну ослабоните меня, я старый, я слабый. Татуля, татуля, Ну, целуйте, ну кусайте, кусайте меня, целуйте, целуйте, целуйте. Ну, дякуй, дедуля, что приехал. Того, чтоб такое творит. А ты поразбирайся сам, поназирай. Татуля, может быть, ты помоешься с дороги? Мы зараз будем обедать. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Колькі самалётаў! Унучак, што гэта, і ўсе гэта твае самалёты? Ага. Ды яны ж, відаць, і дорага каштуюць. Вось колькі каштуе гэты самалёт? А гэтай, спытаю тата, тут палавіна татавого заробку ляснула. Ну і дурні, хіба можна траціць столькі грошай? Ой, дзядуля, не мы адны столькі трацім. Вось я й кажу, неразумна так траціць грошы. Слухай, сынуля, ты хоть деду не хами, будь деликатным. Добра, татуля. Дачушка. Мама, ты павінна пагаварыць з дзедуляй пра справы нашага тата, Я таму што нікому наш тата. нічога не павінна, але пагаварыць я магу, магу і пагаварыць. Слухайце, што ў вас тут такое творыцца? Дзе, татуля? Дзе, у горадзе, на вуліцы перад муніцыпалітэтам. А што там такое? Ды нейкая вар'яцкая дэманстрацыя. Сабралася арава барадатых і патлатых хлюстоў, а з імі, ведаеш, амаль голыя. Хто, дзядуля? Адвярніцеся, адвярніцеся. А з імі амаль голыя шлюхі. Топчуцца з такімі плакатамі, што сорамна не толькі глядзець, но нават не ведаеш, як расказаць пра такое. І гарланяць на ўсю глотку: свабоду сексу, волю сексу. Што яны, звар'яцелі, ці што? Гэта ўжо трэці дзень, татуля. Гэта цэнзура забараніла адзін шведскі фільм. Фільм, ведаеш, які? Што? Цяпер зразумелы і плакат. Вялікія нажніцы абразаюць патлатаму тое, што. Што надтачыць трэба. Селя, Селя. Ой, несур'ёзная пайшла моладзь. Нібы другіх праблем няма. Да што ты, дзядуля, што ты? Ёсць сур'ёзная моладзь, ёсць! Вось пабачыў бы ты, дзед, як у мінулы чацверг мы сустракалі спецыяльнага візіцёра ад прэзідэнта ЗША. Ну і што? Да ему будет что писать у своих мемуарах. Запомнит он войну во Вьетнаме. Мы супраць. А хто гэта мы? Да мы, дзядуля, да, заўтрашні салдат. Прашу за стол, мэтрэ, s'il vous plaît. Будзем зараз абедаць. Ну что ж, за круглый стол на переговоры об ликвидации атомной бомбы. Ну, помолчи хотя бы за столом, Фервеля. Ну, ля-ля-ля. А наливать будет дедуля, и он самый старейший. Праўда, праўда. Самы стары. А ведаеце, як бы я хацеў быць такім вось, як гэты шпінгалет. А чего, дедуля? А, каб гэтак падбрыкваць, як ты, каб пачаць усё спачатку. Это что, все по-новому? Первый раз все не так? Не ўсё так. Не, а что-то было и так? Что-то было такое, что прыемна цяпер рассказать? Ну, скажи. О, яшчэ колькі было. Ведаеш, у маладосці я быў рызыкант, любіў паказытаць нервы. Ну, давай. Кому, дедуля? Каму? Перш за ўсё самому сабе, ну і бабці, і розным другім. Дедуля, ну сабе і бабцы гэтай мы можем. А вось як розным другім, ты пра гэта раскажы, дедуля. Ведаеце, калі я быў грэкам. Ты грэкам быў? А кім я толькі не быў? І туркам я быў. І туркам? І іспанцам я быў, і нават армянінам я Ой, быў. дедуля, як же ты мог? Ну, не перашкаджай, дедуля, расскажи, калі ты быў грэкам. Калі я быў грэкам, ведаеце, калі я быў грэкам, я паехаў у Лондон. Я паплыў, накупляў там усялякай зброі, вінтовак, кулямётаў, патронаў і прывёз усё гэта ў Грэцыю. А ў Грэцыі чакаў мяне другі параход. Перагрузілі зброю на гэты параход, і яна паплыла. Куды? Куды? У Саудаўскую Аравію. А там арабы гэтай англійскай зброі выганялі з сваёй зямлі. Каго? Англічан. О, вось так я дапамагаў арабам здабываць сабе волю. І каму я толькі не дапамагаў. У-у-у. А што ты думаеш, лёгка мне было вазіць гэтую зброю? Ну-ну-ну, татуля. Го-го-го-го. Кожную хвіліну мяне маглі за каўнер і на перакладзіну. Хто? Хто? Ці тыя, хто куплялі, ці тыя, хто прадавалі. А калі эфіопы ваявалі з Мусаліні, я таксама не драмаў. А ў Іспанію я прывозіў такіх турыстаў, што Франка і зараз яшчэ чухаецца. Татуля, Ась, у маладосці я быў ваяўнічы. Я ваяваў за свабоду, за незалежнасць. Так, за незалежнасць і нават ад бабкі. Татуля, Дедуля, А многа ты зарабіў на гэтай справе? На свабодзе, на незалежнасці? Ну, многа ці не многа, а мне хопіць. А калі памру, і табе яшчэ, унучак, добры кавалачак завяшчаю. Што? Дзядуля, ты глядзі, не транжырь маіх грошай. Каб болей засталося. Мне спатрэбіцца на прадвыбарачную барацьбу. Ого, які дзелок, а? А як жа, калі хочаш, каб твой унук сам праславіўся і цябе праславіў? А якім гэта спосабам? А я стану вялікім палітыкам. Ну, у маленькай краіне вялікім палітыкам? Ой, дзядуля, зараз маленькія краіны такое могуць натварыць, што і вялікія не рассёрбаюць. Праўда, праўда. О, вот шкада, што я стары. А мы б з табой, унучак, бы вок якіх спраў нарабілі. А цяпер вось яно, азірнуцца не паспеў, як нехта за бараду і цягне мяне туды, у песочак. А ў цябе, унучак, усё наперадзе, і пакуль што ніякіх клопатаў. Зайздрошчу. Ах, зайздрошчу. Да што ты, дзядуля, што ты? Як? Гэта ніякіх клопатаў. Гэта ў цябе ніякіх клопатаў. А ў мяне... Да вось вы, ваша пакаленне, прыдумалі і зрабілі атамную і вадародную бомбы і пакідаеце іх нам. Ну а нам-то што з імі рабіць? Гадка з'есці і шкада кінуць. Вось вы пойдзеце у пясочак. А ў мяне ўся планета на маіх плечах. Уся будучыня. Эх, куды цябе панесла, унучак? Замахнуўся. Ну, табе наліць канечку, унучак? Да я кінуў піць. Зусім чаму? Так, я рашыў падацца ў вялікую палітыку, а там цяпер рэдка сустракаюцца цвярозыя палітыкі. Я рашыў стаць рэдкасным палітыкам. Ох ты. Дзядуля, ён такі, ён усё ведае. Ну, так за што ж мы вып'ем? За дзядулю! За наш род, за народ, дзядуля, капні мне. Ну, Ой, як ну, хораша. я за вас. Як хораша, як усё хораша. Ты, як англійскі палітык, заняў пост прэм'ер-міністра, адчуў сябе так добра, так лагодна. Яму здаецца, што і ўсім і добра, і лагодна, тут бац! І дэвальвацыя фунта. Ты заўважаеш, што ты нікому слова ўставіць не даеш, сынок? Тата, а ты што скажаш? Перастань, балбатун. Дзядуля, а ты? Не хвалю, не хвалю. А ты? І я не хвалю. Во дзіва. Першы раз так адзінадушна. Слухай, сынуля, хопіць, бяры, кушай. Не хачу. Еш. Жуй, глытай і маўчы. Няма апетыту. Еш, табе кажуць. Да не хачу, дзядуля. Еш, жуй. А не, дык марш адгэтуль. Мама, мама, можно ж по-хорошему. Малыш, Ну, давайте давай, выпьем, взрослые давайте еще выпьем. Ну, можно ж по-хорошему. Хорошего. Ты что? Отдай, отдай, дай коньяк. Ох ты. Ну, ох, як вы распусцілі яго. Таму і куражыцца. Не, прыйдзецца мне яго ўзяць на ферму, там я яго перараблю. Куды, куды на ферму? Гэта што, назад к Мафусаілу? Ах, мілый дзядуля, вось ты быў грэкам, ты быў іспанцам, ты быў нават армянінам, але што ніколі не быў кітайцам. А зараз ты выліты гэтай самы, самы, самы на ферму, ферму. Гэта ўжо чорт ведае, што такое. Ні кроплі прыстойнасці, гэта ўжо нахабства. Гэта ўсё тваё. Гэта праз цябе, твая беспардоннасць, твой цынізм. Паглядзі, калі ласка, табе не сорамна перад людзьмі. У мяне нарэшце таксама лопнула цярпенне. Да якога часу я мушу праз цябе глытаць баб? Жаб. Да якога часу ты будзеш ставіць мяне ў дурацкае становішча, у канцы канцоў на худы канец, усяму ж ёсць канец. Сястрычка, яны што, мной незадаволены, ці мне толькі так здаецца? Так, малыш, усе табой незадаволены. Божа мой, вам усім трэба зараз жа на свежае паветра. Хоць на паўгадзіны праветрыце вы свае галовы на свежае паветра, на двор. На свежае паветра? Дзядуля, да няўжо і ты туды жа? Яго нешта такі будзе, нешта з рук вон выдатнае. Ведаеш што, унучак, быць табе альбо славутым бандытам, альбо Начальнікам вялізнай турмы. О! А ні тое, ні другое, ні трэцяе, дзед. Я ўжо ёсць. Ты ведаеш, хто я? Я вундеркінд. Але асобага роду, магу папулярна. Бываюць вундэркінды музыканты, іх многа. Бываюць матэматыкі, іх таксама нямала. А бываюць поліглоты. Дзедуля, ты ведаеш, што такое поліглот? Ну, давай, давай, эрудируй. Поліглот — гэта поле, многа глот глытаць. Усяго, усякай усячыны, усё, што ў рот пакладуць. Прыемна, непрыемна, ты глытай, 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 у всякі фарш і ў всякую фальш. Ах, навошта ты хлусіш? Ты чаму дарослых не паважаеш? Праўду трэба гаварыць! Што? Праўду трэба гаварыць. Дык вы па праўдзе засумавалі. Вы праўды чакаеце. Вось гэта я і хацеў ад вас пачуць. Ну, зараз я вам выдам праўду. Як вам, кожную паасобку ці ўсім адразу? Наце вам праўду. А ты ведаеш, дзядуля, што ні тата, ні мама не любяць мяне. Мала таго, ненавідзяць. А за што? За іх хлусню, іх падман, які я выпадкова адкрыў. А ты думаеш, дзедуля, лёгка вось так жыць з камком у горле, калі пастаянна ў горле не прыглынуць яго і не выплюнуць? А калі родныя тата і мама не любяць, якія ж блізкія яшчэ возлюбяць, хіба толькі ты, дзед? Ну што, яшчэ праўда чакаеце? А не боязна? Ну не, я вам праўду гаварыць не буду. А ведаеце чаму? Адзін аднаму вы праўду гаворыце. Вось ты, тата, маме праўду гаворыш, а дачушкі сваёй, а мне? А чаму ты не скажаш нашаму міламу госцю, нашаму дзядулю, што ты зараз пра яго думаеш? Шчаня! Як ты смееш? Злуешся, Юпітер. А я ж яшчэ нічога не сказаў пра твае культурныя сувязі. Што ён разумее ў культурных сувязях? Да нічога, пакуль што не дарос яшчэ. А ты, мама, ты плаціш тату такой же праўдай. А чаму ты не скажаш нашаму міламу дзядулю, што паставіў на стол пазаўчарашні вінегрэт? Ты нават невопытнаму студэнту не гаворыш праўды. Зареготеть можно, честное слово, такі цынізм, боже мой. Што? Ужо сытыя? Вось вы ад мяне патрабуеце праўды, а мне ад вас нельга. Да мне яна больш патрэбна, больш, чым вам ад мяне, таму што я... Ну, я маленький, моя хлусня маленькая, а вы вялікія, и ваша хлусня огромадная. Для мяне она огромадная. Запомните, самая великая хлусня — гэта хлусня маленькому человеку. И вось я, дедуля, маленький человек, пачаў шукаць великую праўду, истину. Я суткамі сидел каля тэлевізара, каля радыё. Вы спали, альбо выграваліся на курортах, альбо п'янствовали, а я ночами сидел на гэтых лесачках. Я перачытаў, мама, болей за тебе, тата. Я нешта знайшоў. Я полюбіў тэлевізар. Ні скрынку гэтую, ні хакей, ні стральбу, ні слюнявыя пацалункі. Я полюбіў палітычнага каментатара ў гэтай скрынцы. Ён мне многае адкрыў. Я і зараз чакаю яго. Вось-вось ён павінен з'явіцца мне. Ну, адным словам, дзедуля, пасля ўсяго гэтага я зрабіўся вундэркіндам-палітыкам. Так, праз великае я зразумеў маленькае. Я зразумеў дом, свой дом. Мама, ён разумна гаварыў, ён разумны. Не, у яго каша ў галаве, ён нічога не разумее. Тата, ён нічога не разумее. Ён злы, і таму... Ах так, не разумее, думаеш? Злы? Вось гэта верна, злы. Таму што без праўды людзі робяцца злымі, нават добрыя людзі, нават дзеці. Ну, запомніце, не разумею, А вы-то адзін аднаго разумееце. А я не разумею. Не разумею і не магу зразумець, не зразумею. Вы тратите сотни, мільярды долараў на вайну. З кім? З босымі, раздетыми, голодными, бедными. Дзе? У Конго, В'етнаме, Камбоджы, Лаосе, Егіпце. Замест таго, каб апрануць іх і накарміць. Мала таго, кожны долар там начынен дынамітам. І кожны такі долар разбурае там на сотні долараў добра, якое мелі бедныя туземцы. Ну хіба гэта можна зразумець? Што? Хіба гэта мы, гэта ж Амерыка? Да вы дарослыя! Хай сабе Амерыка, там таксама дарослыя, там таксама таты і мамы. Ну а вы, чаму вы дапусцілі ўсё гэта? Эх, вы. Што ў вас тут творыцца? Ох, і чаго я сюды прыехаў? Жах! Гэта проста жах! Ён п'яны. П'яны? Цэзар! Што ты правяраеш? Ці патрэбна людзям праўда? Сястрычка, дай глыток вады. У Цыцэрона перасохла ў горле. Цыцэрон, ты мне расказваў, а сам забыўся, што Цыцэрону за яго язык адрэзалі галаву і прынеслі царыцы як падарунак. Вось вам, татуля, узор свабоднай асобы. Хто ён, пытаюся? Камуніст? Анархіст? Хто? Не тое і не другое, ён проста хуліган. Во-во, хуліган. Хуліган. Не зневажаць! Тут сабраліся свабодныя асобы, усе свабодныя. Але я над вамі уладар, таму што і тата, і мама мае маральныя рабы. Я што? Як ты смееш? Я цябе выносіла. Я дала табе жыццё. Я выкарміла цябе сваімі грудзьмі. Я нарадзіла цябе, і я твая рабыня. Як ты смееш? Ну, ма, нарадзіла і выкарміла. Гэта ж, мама, біялогія, нават заалогія. Нарадзіла і выкарміла. Дык дай жа мне свабоды, як звычайнаму звярушку. Не прымушай мяне жыць, як вы, з хлусцёй класціся спаць, з хлуснёй уставаць. Я не хачу, як вы. А жраць ты хочаш? Мая хлусня мяне корміць, мая хлусня і цябе корміць. А стаў бы я гаварыць праўду, мяне б вытурылі вон. Маёй фірме не патрэбна праўда, там патрэбны прыгожыя словы, якія прыманьвалі, заманьвалі, гадзяць, разумееш? Да разумею, хлусня прыходзіць з уліцы, а на уліцы вялікі свет. Так, і вялікая хлусня. Ну ідзі ты туды са сваёй праўдай. Паглядзім, ці будзеш ты сыты сваёй праўдай. Голад навучыць цябе. Тэмпераментна! Шчыра будзеш хлусіць, калі жраць захочаш. Ну вось што, бабка надакушана, вон! Сястрычка, так яны што? Яны быццам незадаволены там. Мною? Так, малыш, усе табой незадаволены, нават я. Ну ты паспяшалася, яны... Да хто ж мае права быць здаволеным ці нездаволеным, вы альбо я? Ведь гэта ж вы мяне такім нарадзілі і выпусцілі ў свет Божы. А мяне вы спыталі, хачу я гэтага ці не. Адпечаталі мяне ў адным экземпляры і рукі памылі. Цяпер кожны з вас уладкоўваецца ў жыцці, як каму ямчэй, як каму зручней, а мне ёмка. А я здаволены. Ну гэта ж маё права, толькі маё. Не, час мне ўзяцца за цябе. От зараз ты мне будзеш задаволены, як дам табе гэтай папругі. А ну, злазь, скідай штаны. О, полицейские меры. Во-во-во, самый переконавчий аргумент, дедуля. Да ты пожарную покличь, а еще лепш газы слезоточивые. Так, ну, мама! Стоп! Дык вось, На чым я іх згуртаваў? На праўдзе. Праўда іх з'яднала. Нянавісць да праўды згуртавала іх. Ну, не. Что? Долой правду? Долой Цезаря? Ну не. На баррикаде? Не, не дамся, не поддамся, не! Лепей на костер ползать не буду, не буду ползать, не буду, не буду! А! З гэтым крыкам малы адштурхнуўся разам з лесачкамі ад кніжнай паліцы і вылецеў за акно з трэцяга паверху. Мама страціла прытомнасць, у деда падкасіліся ногі, тата немаведама чаго азіраецца вакол, і толькі дзяўчо падскочыла да акна, выглянула на вуліцу, пабегла за дзверы ратаваць, памагаць, дзейнічаць. Што ўсё гэта азначае? Што з ім? Я не знаю. Я нічога не знаю. А хто павінен знаць, калі ты не знаеш? О, ды ён, здаецца, цэлы. Глядзі, глядзі, яна падымае яго. Устае, устае. Сынок, сынок мой. Ну і жывучы. Ідзе, ды ён святы. Гэта дрэва яго ўратавала. Звяры вы, каты, звярухі, што вы нарабілі з дзіцем? Да чаго вы давялі дзіця? Гэта я давёў. І ты накінуліся. Это вы яго давялі. Ты чула, што ён вам крычаў адтуль зверху? Цяпер вінаватага шукаеце. Гэта ён яго давёў. З хворай галавы на здаровую. Ідзе. Ідзе. На парозе з'яўляецца малы. За ім сестра. Малы ідзе павольна, ступае так, нібы ў яго папечаны падэшвы ног. Галава высока ўзнята. Ён не прыходзіць. Ён з'яўляецца. Відаць, так будзе з'яўляцца народу Ісус Христос у другое прышэсце. Вось толькі твар малога выражае нешта дзіўнае і не зразумець адразу, ці то ён цяпер святы, ці то ён чокнуты, вочы пустыя, чужыя. Толстый язык не змяшчаецца ў роце. Усе неяк благагавейна глядзяць, як малы падыходзіць да стала. Боже мой, сынок, Сынок, ты не разбіўся? Не, мама. І ў цябе нічога не баліць? Не, мама. Ты цэлы, сынок? Цэлы, тата. І сінякоў няма? Няма, дзядуля. І не страшна было? Не, сястра. Як добра. Сядай, сядай, сынок, за стол. Мы будзем абедаць. Так, сядай. Сядай. Так. Накладывай. Накладывай винегрет. Так. Бери в рот. Жуй. Так. Жуй. На, ешь, ешь, сынок. А цяпер глытай. Накладывай яшчэ. Так. Жуй, жуй. Ой. А цяпер глытай. Ён нейкі не такі. Тата, мама, ён такі. А мы яму зараз тэлевізар уключым. Якраз час палітычнага каментатара. Дачушка! У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Не трэба. Мама, трэба, трэба. У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Не перашкаджайце яму. Мама, што ты разумееш? У самых шырокіх колах канадскага народа расце пратэст супраць... Ну ж, яму гэта не цікава, вы можаце гэта зразумець. Мама, гэта маленькі народ. Ён хоча выказаць пратэст, а ты яму не даеш. А можа, футбол, а тата? Сынуля. Ён ідыёт. Ідыёт? Дыпламат, пакт. Недзе чуў. А, забыў. Ён ідыёт. Хацеў стаць прэзідэнтам. І стаў бы, а цяпер... А цяпер ты ён, напэўна, стане. Толькі такія і становяцца. А цяпер ён ідыёт. А можа, гэта і лепш. Вам? Вам лепш. Не, чаму? Яму таксама лепш, праўда? Што лепш? Што лепш? Гэта лепш! Я спадзяюся, што ты не выскочыш праз акно. Не, я пайду на касцёр, на эшафот, на крыж, каб не стаць такой, як ён. А ты заўсёды такая. А вы ўсе заўсёды такія. Спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Зацюканы апостал» паводле аднайменнай п'есы драматурга Андрэя Макаёнка. Рэжысёр-пастаноўшчык, народны артыст Беларусі Барыс Луцэнка. Рэжысёр радыёверсіі Соф'я Гурыч. Ролі выконвалі: маці, народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская, тата, народны артыст Беларусі Аўгуст Мілаванаў, сын або малыш артыст Анатоль Мазлоўскі, дачка артыстка Іна Дашкоўская, дзед народны артыст Беларусі Сцяпан Берыла. Ад аўтара заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ілля Курган. Запіс 1971 года, рэстаўрацыя 1997. Мы развітваемся з вамі да суботы. У наступны раз тэатр Беларускага радыё запрашае сваіх прыхільнікаў паслухаць першую частку радыёспектакля «Палескія Робінзоны» паводле аднайменнай аповесці пісьменніка Янкі Маўра. Не лянуйцеся паразважаць разам з мастацкім словам.